Пачаць хочацца з таго, што людзі займаюцца журналістыкай, вось такой свядомай, ведаеце, журналістыкай, некалькі стагоддзяў дакладна, да? Здавалася, усё ўжо, што магло быць за гэты час, яно як бы, і мусіла адбыцца. Але у нас такая цікавая сфера, што кожны, рэальна кожны дзень, кожны тыдзень прынамсі, ён падкідае нейкія свежыя выклікі. Вось гэтая сітуацыя з гэтым чалавекам, Армаісам Міракянам, яна проста абсалютна парвала шматкі мазгі ўсіх журналістаў Беларусі. Хто-нибудь ведае, што там адбылося, да, збольшага? Армаіс гарбат, да, Армаіс замовіў гарбату ў краме Камунарка. У адной з кавярняў Камунаркі яму адказалі па-руску, і он сказаў: звяртайцеся да мяне па-беларуску. Мы сказалі: у нас дзве дзяржаўныя мовы, карацей, такі стандартны абсалютны дыялог. Пасля праз тыдзень Армаіс, калі у краме Камунаркаўскай сказалі: не было такого, мы паглядзелі камеры відэаназірання, ўсё было зусім па-іншаму, сказаў: да, ўсё было зусім па-іншаму. Гэта быў не я, а іншы хлопец, але мы дамовіліся, што я напишу, што это быў я. І цэлы тыдзень ён даваў інтэрв'ю як асноўны фігурант гэтай падзеі, пра яго пісалі расійскія медыі, яму пагражалі там нейкія людзі. Але вось цяпер у выніку да ўсёй гэтай гісторыі ёсць ва ўсіх недавер. Армаіс, напрыклад, казаў, што яму пагражалі. Калі ён схлусіў нейкай ключовай дэталі, то мы цяпер не можам упэўнена верыць таму, што сапраўды былі гэтыя пагрозы, напрыклад, да? З іншага боку, што сказала Камунарка? Камунарка сказала: мы праглядзелі запісы з камер відэаназірання, і там усё не так. То бок яны таксама не паказалі нам ніякіх пруфаў, як кажуць, ніякіх доказаў таго, што сапраўды ўсё было не так. І у выніку журналісты знаходзяцца ў такой, беларускія журналісты, уся прэса знаходзіцца ў такой сітуацыі постпраўды, калі адзін чалавек кажа: все было так, іншыя кажуць: не, все было па-іншаму. Што насамрэч было, ніхто не ведае. Што насамрэч было на камерах відэаназірання, таксама ніхто не ведае, таму што мы пра ўсё мяркуем са слоў. І насамрэч адзіны доказ таго, што на камерах відэаназірання зафіксаваная нейкая гісторыя адрозная ад таго, што раней казаў Армаіс, гэта яго ўласны допіс у Фейсбуку пра то, што ладна, хлопцы, дзяўчаты прызнаюць, усё было ўсё ж такі не так. Абсалютна іншая сітуацыя, абсалютна іншая журналістыка паўстала перад намі пасля этого выпадку. Мы сутыкнуліся з тым, што журналіст, бо Армаіс скончыў журфак, ён у прынцыпе час ад часу пазіцыянуе сябе як журналіст, свядома ўводзіў у зман іншых журналістаў, няхай сабе і у тым, што яму падавалася дробязю, але тым не менш хадзіў з ім у тую краму, даваў ім інтэрв'ю і гэтак далей. Калі журналіст можа хлусіць журналістам, мы прызвычаіліся, што там дзяржаўныя органы могуць неяк сыходзіць ад адказу ці крыху крывіць душой, да? Тут ужо сітуацыя абсалютна іншая. Зараз пішуць: вось такая ў Беларусі журналістыка, няма ніякага факт-чеку, да? Але быў факт-чек. У тым-то і справа, што калі б не было ніякага факт-чеку, усе просто пісалі: вось Мінчук напісаў пост у Фейсбуку пра это, да? Але стэлефанаваліся з ім, стэлефанаваліся з той крамай, схадзілі ў тую краму, знайшлі тую прадавачку, пагаварылі з ёй, пагаварылі з яе начальніцай, якая падмяніла на касе. Гэта ўсё і ёсць факт-чек. Але высветлілася, што гэтага недастаткова. І гэта сітуацыя, якая, у прынцыпе, ставіць перад журналістыкай вось тут у 2020 годзе, да, праз 5 стагоддзяў пасля таго, як там людзі займаюцца журналістыкай свядома, яна ставіць перад намі абсалютна новы выклік. Як так правяраць інфармацыю, каб падстрахавацца і падстрахаваць сваіх чытачоў яшчэ і ад гэтага. З
Шчыра кажучы, у мяне адказа такого пэўнага няма. Еўрарадыё, яно ад пачатку вырашыла гэтую гісторыю ігнараваць, бо было зразумела, што расіяне выкарыстаюць яе для сваіх інфармацыйных мэтаў, і так адбылося, у прынцыпе. Яна была выкарыстана для распальвання беларусафобіі ў Расіі. Гэта ўсё было расцэнена як праявы русафобіі ў Мінску, і пачаліся гэтыя заявы. Да? Хочаце, каб было так, як ва ўкраіне, іх таксама з гэтага пачыналася і гэтак далей. Да? Але гэта не выйсце. Мы не можам ігнараваць усе гісторыі, таму што тады ў нас зусім не будзе трафіка. То бок, гэта была абсалютна бамбічная гісторыя. Тыдзень яна вызначала тое, што тое, над чым працавалі беларускія медыі незалежныя, да? Хто ўвогуле заўважае гэты сегмент таго, што адбываецца. І калі казаць пра учорашні дзень, учора было даволі шмат падзеяў. Вось там нафтавая перамова Лукашэнкі з Сечыным, там яшчэ, але калі Армайс пакінуў гэты пост, все гэта адразу было адкінутае просто. Все, нічога больш, в прынцыпе, нікога не цікавіла. Всіх цікавіла, як все ж таки гэта адбылося. Уключна вось гэтай падзеі. Яшчэ адзін учорашні кейс, які учора, нам так пашанцавала, да? Учора адбылося вельмі шмат цікавага. Дзяўчына, журналістка Еўрарадыё, трапіла ў лякарню, ёй поставілі дыягноз грып. Вось яна зараз знаходзіцца ў інфекцыёнцы. І яна напісала, што ў твітары просто напісала: у мяне тут свіны грып, а я тут такая не адна. Карацей, у Мінску паходу эпідэмія свінога грыпу. Што адбылося далей? Далей ёй напісаў журналіст, намеснік рэдактара нашай Нівы Артём Гарбацевіч: а што з табой, Юля, адбылося? Яна яму распавяла крыху, што з ёй адбылося. І на нашай Ніве выйшаў артыкул: у Мінску фіксуюцца выпадкі свінога грыпа. Але мы ведаем, што свіны грып гэта канкрэтны штам грыпу А/H1N1. Грып А гэта можа быць свіны грып, а можа быць не свіны грып. З гэтага вось дыягназа, з якім на руках была гэтая дзяўчына, які яна апублікавала, немагчыма сказаць, у яе свіны грып ці не свіны грып. Гэта было проста яе меркаванне. Ведаеце, у твітары людзі ўвогуле шмат хто піша проста, каб звярнуць на сябе ўвагу ці каб падражніць іншых людзей. Да? Можна там наткнуцца на ўсё, што заўгодна. На шчасце беларускай журналістыкі мы не ведаем все ж таки до конца, які ў яе дыягназ, але прадстаўніца Міністэрства аховы здароўя дала каментар пра тое, што сапраўды у Мінску у людзей фіксуецца грып тыпу А, і некаторыя выпадкі гэта выпадкі грыпу А/H1N1, то бок свіного. То бок вось адносна этой дзяўчыны, з чаго ўсё пачалося, мы не ведаем до конца, свіны ў яе грып ці не свіны. Але журналісты напісалі праўду, у Мінску сапраўды, так інтуітыўна трапілі ўсё ж такі, да? У Мінску сапраўды фіксуюцца выпадкі свінога грыпу. І калі б яны не трапілі, мне здаецца, што гэта была б яшчэ адна нагода для того, чтобы дзяржаўная прэса разбамбіла недзяржаўную, як яна любіць гэта рабіць. Ужо сёння выйшла калонка славутага публіцыста, лаўрэата прэміі «Што у нас там? Залатая літара», да? Мінулага года Андрэя Мукавозчыка, пра тое, як мы ўсе аблажались Армаісам, і пра тое, як Армаіс насамрэч не сам все это прыдумываў, а выконваў заданне Тутбая. Гэта для мяне сталася, калі шчыра, неверагодным сюрпрызам. Але вось так вось Мукавозчык, ведаеце, руками помахал і кручу, верчу, вот Армаіс, вот Тутбай, хоп, і як гэты японец быў, I have an apple, I have a pen. An apple pen, да? Все. Карацей, вось так вось адбылося, і Армаіс агент Тутбая, са свіным грыпам, дзякаваць Богу. Як бы ўсё атрымалася нормально, але на мяжы.
Ах, шкада, не загрузилась картинка. А нет, загрузилась, это просто вот такая картинка. Там у нас были заявлены певные темы для дискуссий. Одна из них – это миссия трафик. Ведаеце, у журналістыку усе ідуць, каб ратаваць свет. Ну, калі шчыра. Ніхто не думае, калі ён паступае на журфакце, калі ён у дзяцінстве марыць пра тое, што ён будзе журналістам, што ён будзе пісаць навіны типа «Ночью в Бобруйске была погоня за пьяным водителем на катафалке». В принципе, навіна, але ад выратавання свету неяк вельмі далёка. Тут рандомна просто я ўзяў слупок навінаў. Ну і калі мы паглядзім, то збольшага вось там кіроўца катафалка у Бобруйску ён ёсць, да? І на ўсіх рэсурсах беларускіх прайшла гэтая пагоня па беларускіх СМІ. Вось, і іншыя навіны яны таксама як бы не падобныя на тое, каб гаворка ішла пра нешта сур'ёзнае і сапраўды значнае для людзей. Вот тут хіба што я вылучыў навіну пра тое, што штрафавалі мужчыну, які прынёс кветкі і фоты вязняў гета на месцы масавага расстрэлу ў Брэсце. Там была просто будоўля і раскапалі косткі, але доўга не хацелі прызнаваць, што это косткі нейкіх там вязняў, хацелі працягваць будаваць. Вось, гэта навіна мае хаця б нейкае сацыяльнае гучанне. Усё астатняе гэта такі контент для таго, каб забаўляць чытача, і чытача які таксама не рупіцца пра выратаванне свету. Не ведаю, ці заўважалі вы тое, што журналістыка яна рухаецца ў гэты бок, да, у бок жыўцізны. Але мне здаецца, што гэта так, і мне здаецца, што гэта дрэнна. Калі мы размаўляем пра тое, быць ці не быць журналістам у Беларусі, як і чым журналіст будзе займацца, ну вось 90 ці там 85-80% свайго часу гэта будзе нешта, што не мае дачынення да сацыяльна значнага, палітычна значнага і ўвогуле значнага. Сёння прыйшло на Еўрарадыё рэзюмэ дзяўчыны 22гадовай, якая у яе 3 працоўных месцы было ёсць на дадзены момант. Это Спутник Беларусь, гэта Спектр Бай і гэта Белновасці. Спутник Беларусь, я думаю, ўсё зразумела, але, ну, в прынцыпе, Спутник яшчэ туды-сюды займаецца журналістыкай. Спектр Бай і Белновасці — это 2 такіх агрэгатары. Чым увогуле можна там займацца? Ну, пісаць, ведаеце, такія вось рэчы. Белновости, да, и просто зрабіў пошук Белновости Бай 5 вещей, да, и высветлилось, что там до холеры артикулов про 5 вещей. Это только листопад и снежень 2019 года трапили. Ну, просто верхние запыты, да, 5 вещей то, 5 вещей сё, 5 рэчаў, якія нельга дарыць на наваселле, 5 рэчаў, якія забіваюць клеткі мозга, 5 рэчаў, якія выклікаюць зайздрасць, 5 рэчаў, якія трэба вынесці з прыхожай. Ну, дзіўна, правда? Але гэта ўсё друкуецца на сайце, які называецца Белновасці. Новости. Не, это не новости, правильно? Вось, але гэта тое, на чым сапраўды можна рубіць трафік. І, у прынцыпе, шмат рэдактароў скажуць вам, што такія навіны в фоне недзе патрэбныя на любым сайце, просто каб у вас заўжды былі, як бы это сказаць, у запасе нейкія 10-20 тысяч унікальных наведвальнікаў, якія просто прыйдуць па пошукавых запытах на гэтыя артыкулы. Мне здаецца, што людзі, якія прыйдуць, яны нават не будуць расчараваныя, у прынцыпе, да? Яны шукалі 5 рэчаў, ну, калі гэтыя артыкулы якасныя, да? Яны шукалі 5 рэчаў, якія забіваюць клеткі мозга. Типа, клеткі мозга убіваць.
яны знайшлі гэты артыкул, типа, што падарыць на новаселле, да? Проблема актуальности и проблема авторских прав. Некоторые расследования все же пересрочных мозгов. Типа, естественно, почему? Ну, одна и та же жалоба. Да. И, конечно, выходит, вельми долго человек несколько годов думал, что и замова такая была. Треба нам 10 артикулов про некую херню. Треба бить. Давайте разберемся по черзе з гэтымі заўвагамі. Ну, мне здаецца, што з аднаго боку, ну, давайте спачатку пра аўтарку. Гэта цікавей, я калі шчыра не пафіксіў этот момант, але з гэтага назірання у прынцыпе вынікае, што на сайце Белновасці ёсць спецыяльны чалавек, які хаваецца найхутчэй пад псеўданімам Анастасія Мароз, а можа гэта і сапраўднае імя, які як бы функцыя якога ў журналістыцы і на гэтым сайце гэта кліпаць вось гэтыя матэрыялы. Ну да, сапраўды 5 рэчаў, Анастасія Мароз. Тут цікавы момант. Ну, окей. Шкада, конечно, гэтага чалавека. Да, яе місія ў журналістыцы рабіць 5 рэчаў якія. Да? Наконт аўтарскіх правоў. Мне здаецца, што ад даследавання да вось гэтага артыкула быў шэраг крокаў. Спачатку даследаванне трапляе ў спецыялізаваныя навуковыя медыі. Пасля яно трапляе ў найхутчэй англамоўныя жоўтыя медыі. Ужо прыкладна вось такім выглядзе. Напрыклад, на BuzzFeed. Да? BuzzFeed, у прынцыпе, зрабіў папулярным гэты фармат лістінга. Лістінг – гэта вось такія артыкулы, там 10 рэчаў, 5 рэчаў, 3, ну, все, вот это вот. Да? Значыцца, і праз BuzzFeed гэта найхутчэй трапіла на які-небудзь расійскі сайт накшталт Ленты.ру, потому што Лента.ру вельмі добра працуе з англамоўнымі крыніцамі. У іх ёсць рэдактар, які працуе ўночы, калі ў Амерыцы друкуюцца, ну, у нас розніца ў часе мінус 8, мінус 10. Вось, і ў Амерыцы друкуюцца свежыя вось такія артыкулы, ён іх акуратненька пераносіць на Ленту.ру. І вось так далей прачнуліся беларусы, хоба, што там новага, 5 рэчаў, якія то да сё. То бок, атрымліваецца, што тут пра аўтарскія правы, у прынцыпе, ўжо таго даследавацеля, які рэальна паставіў, ну, вынайшаў гэту інфармацыю, казаць, ну, увогуле няма сэнсу, да? Але мне здаецца, што калі мы пагуглім вось такія загалоўкі, вось менавіта 5 рэчаў, якія забіваюць клеткі мозга, мы знойдзем десятак артыкулаў з такімі загалоўкамі. Вось тут ужо пачынаюцца цікавыя штукі для аўтарскіх правоў, таму што ўсе, ну, вот, паляванне ці збіральніцтва, да? Вось гэта тыповае збіральніцтва. Мы збіраем гатовае і проста пераўпакоўваем, пераафармляем, робім як бы з чужога сваё. Вось, паляванне ў гэтым плане гэта investigative journalism, гэта нейкія рэпартажы з места падзеяў, ну, карацей, расследаванне, да, тое, што мы робім сваё, тое, што мы даведваемся. Мы тэлефануем якому-небудзь, я не ведаю, музыку і пытаемся, а не адбылося у цябе чого-небудзь новага? І ён кажа, да, адбылося, і вот сенсацыя. Типа, нейкая прайшла. Ну, ці ёсць кампрамісны варыянт, што мы недавно зрабілі, ну, такое атрымліваецца, рэдка зрабілі на Еўрарадыё. Ва ўсіх была навіна, сайт Хакейбай напісаў, што Шуневіч, якога быццам быў у выходныя затрымалі, у панядзелак ён прыйшоў ці ў аўторак на сустрэчу з кіраўніцтвам хакейнага клуба «Дынамо». Вось вам фотка Шуневіча, калі ласка, ён не затрыманы, ён прыйшоў і правёў гэтую сустрэчу. Ну, і мы взялі і пагуглілі фотку. Да, можна зрабіць пошук па фота, і высветлілася, што это фота 1,5-гадовой даўніны. Вельмі дзіўна, у момант, калі ўсе абмяркоўваюць, затрыманы ваш экс-міністр ці не затрыманы, публікаваць не затрыманы, ну, там не было такіх словаў, да, ну, але сэнс гэтай публікацыі, вось паглядзіце, все з ім нармальна, да? Але вы ілюструеце яе фотаздымкам 1,5-гадовой даўніны. Гэта спараджае, наадварот, больш
подазрэнняў, у вас няма свежай фоткі, вы вельмі хочаце апублікаваць нешта свежае пра гэтага чалавека, каб мы ўсе думалі, што з ім усё нармальна, але вы бярэце архіўнае фото. Гэта таксама ў прынцыпе зборніцтва, да? Што мы зрабілі, взялі правай кнопкай мышы на фотку нажалі, напісалі знайсці ў Google, там выбралі з 5 радкоў всплываючага меню 1 вось, але мы атрымалі нейкі эксклюзіўны больш-менш матэрыял, амаль паляванне. Адказ на гэтае пытанне, як бы паляванне ці збіральніцтва зноў жа кожны робіць для сябе, у прынцыпе, вяртаючыся да гэтага слайда, ўсё можна і сумяшчаць нейкім чынам, спрабаваць трафік такім чынам, каб ён усё ж такі адпавядаў нейкай місіі, можна ўсё ж такі паляваць, нават седзячы перад сваім камп'ютарам, не выходзячы нікуды, а не занимацца збіральніцтвам. Кожны робіць сам. Анастасія Мароз зрабіла свой выбар таксама. Ёсць вельмі славуты графік, хацеў я вам яго паказаць, вельмі просты і вельмі цікавы. Яго па легендзе калісьці распрацавалі на BBC у Ньюсруме і спрабавалі, сыходзячы з яго, вырашаць, чым яны будуць займацца, а чым яны не будуць займацца. Згодна з іх методыкай, вось прагляды — гэта вертыкальная час, які мы трацім на падрыхтоўку матэрыяла, гэта гарызантальная вось. І спачатку ідзе нейкая колькасць матэрыялаў, на падрыхтоўку якіх мы трацім вельмі шмат часу, але якія даюць вельмі шмат трафіку. Далей правал, просто правал. Далей ідуць такія матэрыялы, на якія мы трацім некалькі гадзінаў, дзень, паўтара дня. Мы чакаем адказу ад дзяржаўных органаў нейкіх. Мы просто не можам да некага датэлефанавацца, час сыходзіць, а праглядаў патэнцыйна ўсё менш і менш. І далей сітуацыя змяняецца. Гэты кавалак мы бачым ізноў шмат праглядаў, і гэты кавалак — гэта тыя матэрыялы, на якія мы свядома патрацілі да халеры часу, мне не ведаю, тыдзень. Вось. І мы уклалі гэты час, і сур'ёзнасць таго тэкста, які ў нас атрымаўся, яна прынясе нам таксама шмат праглядаў. І вось як бы майстэрства рэдактара — гэта вылічаць, якія матэрыялы у гэтым куце, вось у гэтым слупочку, і якія матэрыялы будуць у гэтым слупочку. І не даручаць сваім журналістам працаваць над тэмамі, якія будуць болтацца пасярэдзіне, якія сярэдні час адбяруць іх, але прынесуць ці сярэднюю нейкую колькасць праглядаў, ці не прынесуць увогуле вельмі вялікай колькасці праглядаў, таму што проста тэма гнілая, час ішоў, все змянілася. Увогуле было ад пачатку не цікава, але чамусьці падалося цікавым. З гэтага графіка што галоўнае, і лангрыды, і кароткія зацемкі маюць сэнс. І то, і іншае можа прынесці трафік нармальны. Але праблема ў тым, што межы паміж нармальным трафікам і ненармальным, паміж тэмай, якая прынесе нармальны трафік і ненармальны, іх ніхто ніколі не вызначыць, іх трэба ўгадваць, і вельмі часта мы не ўгадваем. Эмоцыі ці факты. Это сторонка сайта Хартыя 97. Чамусьці гэты сайт без праблем адкрываецца ў рэдакцыі Еўрарадыё ў цэнтру Мінска, хаця не мусіў бы. Але наш правайдер Космас ТВ просто тупо забівае на спіс забароненых сайтаў, чаму мы не сказаны на радыё. Тут шмат эмоцый. Это першая сторонка Еўрарадыё сённяшняя, тут няма нічога прачытаць. Тут, здаецца, тоже ўсё у плане эмоцый не зусім дрэнна. Вон Ігор Сечин над нечым смеецца, Тут Віктор Каліна кажа: хлопцы, все давайте до мяне на канцэрт.
зімбабвійскія людзі нейкія, але, канешне, такого як бы, ну, такого парада эмоций, эмоцыйных сцвярджэнняў. Трон опрокинут. Судьбу Лукашенко будет решать народ. Лукашенко публично унизили. Карацей, такого у нас, на жаль, нема. И я думаю, что не апошнюю чаргу гэта абумоўлівае той факт, што Хартыя у 10 разоў больш папулярная, чым Еўрарада. Нават з улікам таго, што Хартыя заблакавана ў Беларусі, я думаю, на большасці камп'ютараў. І наш выпадак гэта хутчэй выключэнне. На жаль, эмоцыі дагэтуль не адпавядаюць ніякім журналісцкім стандартам. Калі мы хочам займацца менавіта журналістыкай, гэта азначае сухасць, сухія факты. Мы можам прыдумляць, ну, я не ведаю, у нейкіх межах. Мы не будем ставить заголовок «Виктору Калине снова разрешили концерт в Пружанах». Мы напишем «Виктору Калине разбанили в Пружанах». Мы некую эмоциональную лексику можем уживать. Да? Мы поставим фотку Сечина, не просто Сечина с Лукашенком с сайта президент.gov.by, да? Там до холеры фоток, значит, там выбирай любую про фотку перамову Сечина и Лукашенки. Вось. Ну, мы поставим Сечина, які смеется. И все это, конечно, эмоции адрэзаныя, кастрыраваныя. І журналістыка сучасная, яна ізноў жа балансуе на мяжы эмацыйнасці і неэмацыйнасці. Гэта мяжа яна даўняя, гэта мяжа паміж так званымі таблоідамі і так званымі якаснымі выданнямі. Таблоіды і якасныя выданні апошніх гадоў 40 яны набліжаюцца адзін да аднаго. Вось, і ну, мы ў нечым таксама набліжаемся да Хартыі. І тут ёсць іншая вельмі важная дэталь. Падача матэрыялаў сродкамі масавай інфармацыі вызначае іх твар. Тое, якія эмоцыі мы сабе дазваляем і які не дазваляем. Гэта тое, за што чытачы любяць тое ці іншае медыа, ці не любяць тое ці іншае медыа. В Беларусі ёсць бадай што 4 сайты, у якіх вялікі трафік прыходзіць з галоўнай старонкі. Просто таму, што беларусы вырашылі, што у свой час вялікія колькасці беларусаў вырашылі, што яны будуць сваю раніцу пачынаць з гэтых сайтаў. Гэта Тутбай, гэта онлайнер, гэта камсамольская правда в Беларусі, прасці Господі, але ёсць пэўнае кола людзей, якім іх падача інфармацыі, дарэчы, вельмі эмацыйная і часам правакатыўная, сімпатычная, і гэта наша ніва, таму што пэўная колькасць людзей прынцыпова хоча чытаць па-беларуску, і наша ніва ў свой час заняла гэты сегмент стартавай старонкі сайта з поўнай карцінай дня, які можна адкрываць і чытаць, што адбылося. Ну і, в прынцыпе, больш-менш нічога не упусціць. Сайт Еўрарады таксама можна адкрываць і чытаць, што адбылося, але мы спазніліся надоўга, года на 2-3, і зараз на гэтым месцы наша ніва. Я думаю, што застанецца далёка. Але наша ніва зрабіла сябе пазнавальнай. Яны таксама не цураюцца эмоцый. У іх ёсць свой твар. І вось у гэтым балансе эмоцый і фактаў і ёсць неабходнасць, да? Ёсць неабходнасць пайсці на тое, каб стаць менш этычнымі і больш эмацыянальнымі, каб атрымаць нейкі свой твар. Вельмі цікавае пытанне, мне здаецца, з журналісцкай адукацыяй. Чаму тут такі слайд? Журналісцкая адукацыя, яна падобная да мора. Чалавек, калі ён вучыцца пісаць журналісцкія тэксты, атрымлівае вось гэтую спецыфічную адукацыю, ён ведае ўсё па чуть-чуть. У журналістаў ёсць курс эканомікі, курс філасофіі, курс сацыялогіі, нават вышэйшая матэматыка там ёсць, наколькі я ведаю, у маёй часе яшчэ не было, а цяпер ёсць, і гэтак далей, і гэтак далей. Псіхалогія семестр, этыкі семестр, усяго па чуть-чуть. Чалавек, які атрымлівае профільную адукацыю, ён падобны
да вось такой гары. У адной сферы пэўнай ён з'яўляецца звышпрафесіяналам, ён усё пра яе ведае. Напрыклад, чалавек скончыў эканамічны універсітэт, ён добра разбіраецца ў тым, што адбываецца ў эканоміцы. Але каб стаць журналістам, ён не хапае яму самай дробязі, ён не ўмее пісаць, ён не ведае, як гэта ўсё працуе, ён не ведае прафесійных стандартаў журналіста. Што прасцей, як вы думаеце, навучыць журналіста, который ведае все про свою профессию, да, але не специализуется ни на какой области, не является специалистом. Навучыць яго быць специалистом для павышэння, ці навучыць чалавека, які специализуецца в нейкай области хитростям журналістскага майстэрства. Як на вашу думку? Игорь, як на вашу думку? Ну, прости, все ж таки отрывать журналистскую адукацию, мне кажется. Ну, что? Лепш. А коли рубрику особенно вести, например, экономист, экономичный, что ну, ему будет прости, он будет удовольствие специалистом больше. Але он не умеет писать, як курица лапой. Як бы ён добра арыентуецца ў тым, што адбываецца, але не можа гэта апісаць ніяк. Блоги там подтверждены, что там имеешь журналистку, там популярные какие-то блоги, там, не хочешь встречаться. Ну, блоги — это ўвогуле тое, чаго журналістыка кранаецца, але чым не з'яўляецца. Да? Вось якраз блогі папулярныя, таму што там эмацыйная падача, там можна пачуць шмат всякіх розных абвінавачванняў, эпітэтаў у адносінах да людзей, расстаўленыя ўсе акцэнты, як бы за тых, хто глядзіць, калі мы кажам відэаблог. Но это іншае. Там залежыць ад псіхіялагічнай арыентацыі по 8 векторах. Есть люди, якія толькі одну тему ўсё жыццё робяць, і прыгод одну тему, ўсё жыццё толькі рабіць на адным месцы сидіць. Мне журналисты, якія 30 лет на одном месте и пишут на той же артикул, например, спортовые журналисты, да? Есть іншие, які тільки звуком сприймаються не тільки малюночки. Есть те, хто тільки слухає, яким тільки рух треба. Есть те, які тільки сприймають куценько великий блок інформації, куценько такий блок інформації по-другому и так далее. И важно, что люди меняются. Мы можем сказать, это был море водичка и айсберг. Да? И про спорный час можно у айсберга становится после основной водички и снова после замерзания. Важная ротация. Про скоростные воды менять стилистику, менять, как сказать, ну да. Вельмі добра, што мы заговорили про то, што людзі мяняюцца і што ёсць журналісты, которые ўсё жыццё робяць нешта адно. Але тут пытанне ўсё ж таки не пра гэта. Як прайсці ў журналістыку лягчэй? З профільнай адукацыяй, але не ведаючы глыбокіх ведаў па нейкім прадмеце? Ці это там само адкрылася, да? Ці з спецыяльнай адукацыяй, але не ведаючы, як пісаць, не ведаючы стандартаў прафесійнай этыкі і так далее, і так далее. Прывітанечка. Складанае пытанне. Насамрэч, я цяпер ужо, у мяне журналісцкая адукацыя, да? Але я цяпер ужо схіляюся да таго, што ўсё ж таки лепш быць спецыялістам у пэўнай галіне. Навучыць чалавека нармальна пісаць прасцей, чым патлумачыць яму сусветную эканоміку. Ну, на жаль, гэта так. І гэта вельмі нагадвае сітуацыю ў журналістыцы ўвогуле. З чаго пачынае большасць журналістаў увогуле ў нашым жыцці? З культуры. Таму што быццам бы пра культуру пісаць прасцей за ўсё. Ну што там, пайшоў на канцэрт, паслухаў музыку, нешта напісаў, да? Вось. І вось культура, гэта і ёсць, як бы сказаць, гэта такая метафора гэтай журналісцкай адукацыі, да? Маючы, не ведаючы нічога ў журналістыцы, ты можаш пісаць пра культуру. Те, хто не звязаны з культурой, те, хто працуюць у культуры, з базы культурнай, для іх думаюць, што саме простае ў спорце займацца, эканомікай, там, грамадствам і так далее. Яно, конечно, в принципе, да. Насамрэч, калі па-чэснаму, і пра культуру пісаць нармальна вельмі складана. Але пра культуру можна, чамусьці ёсць такі стэрэатып, што можна пісаць ненармальнае. Ну, можна другакурсніка на канцэрт паслаць, а вось на канферэнцыю Нацыянальнага банка другакурсніка не пашлеш, таму што
Просто у выніку ён табе прынясе дыктафонны запіс, і ты сам будзеш все это разграбаць, потому што ён не зразумее, што галоўнае, што не галоўнае і гэтак далей. А ў музыцы быццам бы можна разабрацца, што галоўнае, ну як бы нічого не разумеючы. Дзе гледачы пахлопалі, там галоўнае, значит, да? Вось. У прынцыпе, калі ты прыходзіш на канферэнцыі, на прэс-канферэнцыі, у якіх ты не разбіраешся, звычайна таксама зразумела, калі спікер сказаў нешта важнае. Пачынаецца такі шорах. Вось. Моя выснова лепш атрымаць спецыяльную адукацыю і вучыцца журналістыцы ў такіх установах, як беларускі калегіум, напрыклад, да? То бок можна быць атрымліваць. Чамусьці мы засяродзіліся на эканамічнай адукацыі, але да, атрымліваць, таму што эканоміка это сложна. Атрымліваць эканамічную адукацыю і вучыцца недзе хадзіць на курсы, да, і вучыцца журналістыцы. Ну, але іншы варыянт таксама магчымы. Вось тое, пра што вы казалі толькі што, я не ведаю, як жа я ўгадаў, калі паставіў сюды гэты слайд. Вы думаеце, што журналіст зараз можа займацца адным і тым жа весь час, а вот і ніфіга. Даўным-даўно прайшлі гэтыя часы. Яны прайшлі таму, што грошай у медыяў з часам не становіцца больш. Наадварот, так званыя новыя медыі гэтыя грошы і чытачоў адбіраюць грошы. Google, YouTube, Яндекс, да? Калі раней чалавек адкрываў кавярню і хацеў яе прарэкламаваць, куды ён мог пайсці? Ён мусіў пайсці да журналістаў. Ну, паставіць бікборд, зразумела, да, там, і гэтак далей, але ён мусіў даць адвестку ў газету. У мяне адкрылася кавярня, все прыходзяць, да? Цяпер он просто закупляе у Гугла месца у выдачы па запыце кавярня Мінск, да? Ну, ён ідзе на Тутбай, але это яшчэ ладно, это ўжо другі ўзровень, да? Але першае, што ён робіць, гэта аддае грошы проста Гуглу, каб людзі ішлі на яго старонку, я не ведаю, ці на яго сайт просто, ці на яго старонку ВКонтакте, ці на яго старонку на relax.by, да? Тое, што не дастаецца Гуглу, дастаецца Тутбаю і онлайнеру, таму што это дзве вялікія пляцоўкі, на якія ходзіць шмат людзей, і вось рэшта застаецца для медыяў, якія жывуць з рэкламы. А гэта вельмі мала. Таму журналіст зараз не можа дазволіць сабе быць проста, напрыклад, я пойду і напишу, да? Яшчэ, калі ласка, сфотаграфуй, яшчэ, таму што мы не можам паслаць з табой фотографы асобна, да і навошта. Яшчэ, калі ласка, запішы гук нам, а лепш відэа, каб у нас было сваё відэа з якога-небудзь мерапрыемства, да? Таму што артыкулы з далучаным да іх відэаролікам таксама лепш індексуюцца ў пашуковых сістэмах. І яшчэ мы табе патэлефануем там, да? І ты нам распавядзеш просто з месца падзеяў, што там адбываецца, каб яшчэ ты не вярнуўся, а ў нас уже ёсць навіна пра гэта. Карацей, все, прайшоў той час залаты, калі, ведаеце, ёсць фільм «Тайнае жыццё Уолтера Митти». Уолтер Митти быў, ёлкі, кім жа ён быў? Да, то бок ён у аддзеле лістов, да? А фільм ввогуле прысвечаны як бы яму, але раскрываецца праз прызму іншага журналіста, фотографа, які там 30 гадоў фоткаў самыя крутыя падзеі, што адбываліся. І вось апошні нумар часопіса выходзіць, усіх звальняюць. І гэтага фотографа таксама звальняюць. Пакідаюць там, я не ведаю, нейкіх напаўробатаў, которые вот могуць гэта ўсё. Праблема якая? Я не сфотаграфую так, як сфотаграфуе прафесійны фотограф. Праблема выбара. Нам дастаткова такой фоткі, якую я зраблю на прэс-канферэнцыі, ці не? Калі мы кажам пра інтэрнэт, якасць фота ў інтэрнэце дапушчальна розная, да? Гэта не газета, для якой трэба паліграфічная якасць. З іншага боку, гэта не газета, у якой фотограф мусіць быць майстрам і перадаць сутнасць гісторыі 3 здымкамі, да? Ну, таму што няма больш куды запіхнуць яго здымкі. Можна 10 апублікаваць. 10 дрэнных замяняюць 3 добрых, да?
І вось в тым, што адбываецца і будучыня журналістыкі, і трагедыя журналістыкі. Таму што мы вымушаныя выдаваць усё менш і менш прафесійную прадукцыю. Таму што ў нас проста няма людзей і няма грошай на то, як вось мы, напрыклад, Еўрарадыё, да? І то мы недавно год трымалі фотографа Романа Пратасевіча, да, і ён нам там шмат рабіў прафесійных здымкаў менавіта. Але і у нас і скончыліся ўсё роўна на яго грошы. Мы сказалі: Роман, прабач, карацей, звальняем цябе. Дзякаваць Богу, Роман паехаў у Польшу і цяпер рэдагуе тэлеграм-канал «Нехта». Хаця для нас это было крыху сюрпрызам, конечно. Вось, але цяпер мы фатаграфуем нешта самі. Раней у нас быў фотограф, але гэтага фотографа, калі мы адпраўлялі куды-небудзь, мы ему казалі: слухай, Роман, мы не будзем з табой адпраўляць журналіста, да? Хоць ты фотограф, але, калі ласка, все ж таки для гэтай гісторыі 3 абзацы, будьце здаровыя, 3 абзацы напішы, таму што просто фоткі атрымаць таксама, як бы, што мы з імі будзем рабіць. Тут у нас просто фоткі, да? Вось, то бок Роман таксама вымушаны быў быць так званым канвергентным журналістам, вось, і рабіць одно, другое, трэцяе, чацвёртае і пятае. Хаця бы одно, другое і трэцяе. Што прыемна ў гэтай сітуацыі? Дзяржаўныя медыі пачалі казаць слова, ввогуле вывучылі слова канвергентнасць і журфак таксама. Восень 2019 года. Там адразу чик-чик-чик, віцэ-прэм'ер, журналісты мусяць быць канвергентнымі. Журфак, да, точно, канвергентная журналістыка, да? Вось, мы з гэтым жывем ужо гадоў 10, і у нас ужо ёсць разуменне таго, што гэта не панацэя, гэта вядзе да страты якасці. Хаця, канешне, выглядае круто, наш журналіст і фоткае, і піша, і яшчэ здымае відэа, да? І можа выйсці ў эфір. Да, то бок, класна ж, вот гучыць круто, да? Чаму б усе журналісты не былі такія? Не бывае, так? Не, бывае. Ёсць чалавек, я не ведаю, 10 у Беларусі, которые могуць зрабіць усё. Але, не больш. Пашанцавала тым медыа, дзе яны ёсць. І ў нас уже ідзе ўсё ж такі адкат ад гэтай схемы. То бок мы разумеем, што мы, канешне, хочам, каб наш журналіст рабіў усё. Гэта вельмі паніжае выдаткі, страты на выраб матэрыялаў. Дарэчы, што я хацеў вам пра страты на выраб матэрыялаў беларускую журналістыку распавесці. Вось глядзіце, на харты, каб скончыць з канвергентнай журналістыкай, але гэта не адказ на ўсе выпадкі жыцця, да? Вось вернемся да этого слайда, бачыце, ёсць усе артыкулы, загалоўкі чорненькія, адзін шэранькі. Гэта значыць, я адкрываў гэты артыкул раней. Я яго адкрываў, таму што мне было цікава. Таму што гэты артыкул мы бачым вон на Еўрарадыё, на першай старонцы. У Зімбабве скандал праз беларускія ці не аўтобусы і зямлю. І на харты. В Зімбабве скандал из-за беларускіх аўтобусаў і зямлі. Што адбылося? Ведаеце, мы напісалі артыкул, таксама журналіст патраціў дзень на тое, каб гугліць зімбабвійскія сайты, чытаць пра тое, як беларускія аўтобусы трапляюць у Зімбабве адзін за адным у аўтакатастрофы нейкія, да? Разбірацца, што насамрэч гэта не беларускія аўтобусы, а кітайскія, і што ў Зімбабве проста ідзе нейкі незразумелы накат на беларускія аўтобусы, якія яшчэ нават не прыехалі у Зімбабве. Цікава, каму это выгодна? Можа, кітайцам, которые зараз пастаўляюць у Зімбабве аўтобусы, і чыя аўтобусы зараз трапляюць у такія аўтааварыі. І вось мы паднялі гэтую тэму. Мы заплацім журналісту яго заробак, ён час патраціў на гэта, да? Ён патраціў электраэнергію у нашым офісе, яшчэ кавы выпіў там, наверное, пакуль працаваў, да? Праз 8 хвілінаў, ладно, уже не праз 8, так, колькі там? Нет, тут не будзе бачна межа часу. Недзе тут ёсць час, калі выйшоў гэты матэрыял. Карацей, хвілінаў праз 8 гэты матэрыял перадрукоўвае харты. В Зімбабве скандал из-за беларускіх аўтобусаў і зямлі. Выдаткі харты на тое, каб атрымаць гэты матэрыял у сябе на старонцы
Классный материал. Ctrl-C, Ctrl-V. Все. Справедливо это? Ну так, мышкой треба, я ж кажу, Ctrl-C нажать, Ctrl-V. Вось. Нават картинка, ну поглядите, ну серьезно, хлопцы, вы такие ленивые, что вы нават не подобрали свою, там этих картинок миллион. Про то, как зимбабвийские эти автобусы валяются дахом, ну, до горы колесами, дахом на земле там, и так далее. Вось, нават картинка та самая. Что могу сказать? Крыху крыўдна. Як бы мы працавалі, а вся слава дастанецца Харты. Мне здаецца, што нават чытачу па барабане, чый гэта матэрыял. Вот ён заходзіць на Харту, читает этот материал, неважно, что это Еврорада. И он читает его на Харте, и значит, Харта – крутый сайт с классными текстами. Там же совпадение будешь за 70% тексты за 90%? Здаецца, да. Здаецца, так яно мусіла бы працаваць. Але ёсць... Google, напрыклад, увогуле не лічыць, калі цягам гадзіны один тэкст з'явіўся на 2 сайтах, Google лічыць, што арыгінал з'явіўся на сайце, у якога большая вага. Большая вага ў Харты. У яе большая наведвальнасць, у яе больш тэкстаў выходзіць, ну, таму што як Харта робіць свой тэкст. Харта за 8 хвілінаў, а мы за дзень, як бы, да? Вось. І, адпаведна, наш матэрыял увогуле можа трапіць як у копію, да? І мы вельмі часта, вось, на Еврорады можам пагугліць які-небудзь загаловак, вось тых, якія мы бачым, да? І мы бачым у выдачы Белновости, Харту, Экспресс Борисов, там яшчэ студзін сайт udf.by, да? І Еврорада будзе, калі яшчэ нам увогуле пашанцуе, недзе на другой старонцы. Вось. Як мы глядзім на гэтую сітуацыю, мы кажам, ладно, Еврорада донарская медыа. О, дарэчы, кадр з Уолтера Митти, да. Тут якраз таки я забыўся про то, что 2 слайда на эту тему. Я вам все это уже распавёл, что конвергентность добра атрымліваецца ў генію, але мы з вами, на жаль, не геніі, таму все ж таки трэба, ну, ці ахвяраваць якасцю, ці выбіраць нешта сваё, што добра ўмее рабіць чалавек. Еврорада донарская медыа, мы вырашылі для себе, ладно, якая розніца, на якім сайце людзі чытаюць наш тэкст. Все роўна ён на іх уздзейнічае, ну, так ці інакш. Тое, што мы напісалі, дае плён. Людзі чытаюць гэта і, ну, нешта засвойваюць у нейкім настроі, робяць нейкія высновы, да, прыходзяць у нейкі настрой, неважна, на Харты гэта, на UDF-BY ці на Еврораду, ці там на нашай ніве, і мы, не наша ніва часам бере нашы тэксты, мы берем часам тэксты нашай нівы, нейкім чынам дакручваем, перарабляем і так далее. Вось, калі крацей мы сваю місію бачым у вытворчасці тэкстаў. Крыху шкада, што Еврорада не такі папулярны сайт, як Харта, хаця там, в прынцыпе, шмат тэкстаў Еврорады, ну, але што паробіш. Яшчэ адзін міф журналістыкі, на які ўсе складалі, як канвергенцыя, да, дакладна тое самае было 10 гадоў таму, там ці 15. Все казалі пра Web 2.0 і пра контент ад карыстальнікаў. Нам здавалася, што людзі саспелі да таго, каб самі генераваць журналісцкі контент. Гэта адбывалася на фоне таго, што ва ўсіх сталі з'яўляцца смартфоны, все сталі фатаграфаваць. Адбылася аварыя. Чалавеку не трэба тэлефанаваць у газету і казаць, адбылася аварыя, журналіст, прыязджай, пафоткай. Все, гэта все звено выпадае. Просто чалавек фатаграфуе, выкладае гэта, напрыклад, себе ў блог. Ну, калі фото неякаснае, журналіст можа, ці калі блізка, там, ці яшчэ што-небудзь. Ну, ці калі адбылася не аварыя, а нешта сапраўды сур'ёзнае, да? Вот, журналіст можа паехаць і перарабіць гэтыя фотаздымкі, ці раскрыць гэтую тэму, пытаць людзей, там, чаго, безумоўна, гэты чалавек не стаў рабіць, вось, зрабіць якасны журналісцкі матэрыял. Гэта апынулася ілюзіяй. Людзі не працуюць як журналісты. Людзі могуць
Вось нават журналісты часам не працуюць так, як журналісты. Памятаеце тую дзяўчыну з дыягназам грып А, да? Яна не спрацавала як журналістка. Каб абвясціць усім, што яе свіны грып, яна мусіла знайсці гэтаму пацвярджэнне. Мы сутыкнуліся з тыповым выпадкам контента, згенераванага юзерамі, карыстальнікамі. Чалавек пабачыў паперку і такі: блин, у мяне ж свіны грып, і пакацілася. Да? То бок людзі сталі генераваць тонны, просто гігабайты контента, але гэта не якасны, не журналісцкі контент. З іншага боку, адбылося што? Людзі даюць журналістам паўфабрыкаты, і далей журналіст уключаецца ў гульню. Ён правярае, пераправярае, знаходзіць ці не знаходзіць пацвярджэнне. Адмоўны адказ – гэта таксама адказ. Сёння патэлефанавалі мы ў прэс-службу Раснафты і кажам: так пра што Сечин з Лукашенком размаўлялі? Яны кажуць: мы не скажам. Все, што мы хацелі сказаць, ужо на нашым сайце у прэс-рэлізе. Мы глядзім прэс-рэліз, там напісана: наше супрацоўніцтва вельмі важнае, і яно будзе працягвацца. Класна, я магу так сказаць, як Сечин. Вельмі важнае супрацоўніцтва Беларусі і Раснафты. Палову нафты, якую Беларусь набывае, яна набыла ў Раснафты. Мы можам зрабіць гэта навіну пра тое, што вынікі перамоваў не будуць агучаныя. Все. Адмоўны вынік – это таксама вынік і таксама нагода для навіны. Тое, што вынікі перамоваў не будуць агучаныя і толькі вось гэтыя агульныя фразы ёсць, гэта таксама шмат нам кажа. Ці то перамовы скончыліся нічым, ці то яны скончыліся нечым, пра што тыя, хто іх вёў, не гатовыя нам паведаміць. Вось з гэтых двух ёсць удалыя выключэнні. Слухайце, а сколькі ўвогуле ў нас часу? Нас тут не праганяе ніхто, звычайна працей 1:20, тут так. 1:20. Тады яшчэ ёсць. Удалыя выключэнні 20 хвіліну 20, да. Добра. Гэта блогеры, якія самі збіраюць і самі ж пераправяраюць гэты контент. Напрыклад, ёсць блогеры, якія самі здольныя. Была малочная вайна Беларусі і Расіі, Росахознадзор забараняў. Я памятаю, адзін блогер класна. Ён здымае, як ён тэлефануе кіраўнікам беларускіх малочных фермаў, напрашваецца туды і кажа: давайте, вам же это выгодно. Вас забаранілі, давайте я приеду, здыму, як у вас все класна. Нарэшце его пускаюць на одну ферму, ён едзе туды, здымае, все класна. Ходзіць в этом, в халатике, там, гігіена. Круто можа блогер працаваць, а можа працаваць зусім не круто, просто скидваючы факты у кучу і даючы ім нейкую сваю вельмі суб'ектыўную ацэнку. І калі ёсць удалыя выключэнні, ёсць таксама неудалыя выключэнні. Гэта ананімныя тэлеграм-каналы, якія выкарыстоўваюцца зараз для зліваў. Гэта тэлеграм-каналы, гэта насамрэч тое, што просто зараз адбываецца таксама з беларускай журналістыкай, і тое, што просто зараз яе трансфармуе. Бум тэлеграм-каналаў прыйшоўся на 2019 год. Ён канкрэтным чынам памяняў медыаспажыванне у Беларусі і, у прынцыпе, ва ўсім кірылічным сегменце інтэрнэта. Тут трэба памятаць, што ўсё ж такі ананімнасці ў інтэрнэце не існуе. Просто, можна вылечыць любого, просто не да ўсіх даходзіць рукі. Гэта бачна нават па тэлеграм-канале «Нехта». Калі надакучыла міліцыі, калі надакучылі канкрэтна гэтыя злівы, яны з цягам месяца прыкладна спыніліся. Цяпер контент «Нехты» зусім іншы. Другая акалічнасць. За кожнай інфармацыяй нехта стаіць, і матыву гэтага чалавека мы не ведаем. Нехта, будзем нехту абмяркоўваць. Як самы папулярны тэлеграм-канал беларускі, 203 тысячы падпісчыкаў. Калі нехта нешта публікуе, безумоўна, калі гэта праблемны тэкст, гэта ператвараецца у, напрыклад, праверку таго органа, пра які напісана. Чаму б не скарыстацца таким класным способам, каб скінуць сваё начальство
і самім сесці на яго месца. Да? Ну, вельмі круто напісаў ананімку, прыехалі вялікія чыноўнікі, ты, начальнік, зашкварыўся, пра цябе напісалі, можа там нават все не зусім так, зусім не так, ну не ведаю. Можа не так все было трагічна, але прабач, все, як бы у дзяржсістэме, у сістэме дзяржкіравання такое не даруецца. Да? Ты даў нагоду для того, каб сумнявацца ў цябе, мы цябе звальняем, на твоё месца садзіцца твой намеснік. Ну, то бок, такім чынам рэальна можна зводзіць рахункі з тымі, хто табе не падабаецца. І мы вельмі добра бачым гэта па некаторых каналах і па некаторых постах. Телеграм-канал Папаратор, напрыклад, мне здаецца, толькі для гэтага і створаны, каб тапіць, прытапліваць некаторых людзей, которые не падабаюцца іншым людзям. Мне ў гэтым плане вельмі не падабаецца тое, што робіць у нашай Артём Гарбацевіч. Ён таксама мае вялікі тэлеграм-канал, і з гэтага тэлеграм-канала да яго прыходзяць звесткі. З аднаго боку, без якіх немагчыма зрабіць нармальнае якаснае расследаванне. Да? Офигенное расследование наша Нива опубликовала позавчора про дзяржаўныя тэндеры для крамаў канфіскату. Быў дзяржаўны тэндер, одна контора потратила на яго 2 мільёны рублёў, дала іншай канторы, тая потратила 100 000, таксама нічога не зрабіла, не змагла зрабіць гэтую праграму, і паціху гэтую справу спусцілі на тармазах. І абвясцілі ўжо новы тэндер на наступныя 5 мільёнаў, ну там 4, якія выйграла яшчэ нейкая кантора, і што будзе далей, незразумела. Ні пра што пра гэта мы не даведаліся, нішто гэта мы не смаглі б спраўдзіць, калі б Гарбацевічу не прыслалі дакументы, якія дазволілі яму упэўнена. Ну, все мы все ж таки афіцыйныя медыі ходзяць пад судом, як бы, да, на нас можна падаць у суд, і найхутчэй чалавек, які ў Беларусі падасць у суд на медыі, ён яго выйграе. Хаця былі розныя выпадкі. Вось, але без зліва гэта не адбылося. Гэта класнае расследаванне не змагло проста з'явіцца. Далей можна думаць пра тое, каму быў выгадны гэты зліў, хто зараз згубіць пасады і гэтак далей. То бок, з аднаго боку мы маем класнае расследаванне, з іншага боку проста рукамі журналістаў людзі вырашаюць, хто дзе будзе працаваць. Ну, відавочная штука, што праз Тэлеграм распаўсюджваецца шмат фейкаў, шмат прапаганды, асабліва гэта бачна па ананімных, русафільскіх, беларусафобскіх тэлеграм-каналаў. Там могуць напісаць свежы прыклад, это тое, што написали, что Путин забараніў увогуле чыноўнікам беларускім ездзіць расійскім ездзіць у Беларусь, губернатарам, там справавыя візіты, нейкія контакты налажваць. І калі з'явілася гэтая навіна, праз паўгадзіны з'явілася навіна, што ў Мінск прылецеў Сечин, і яшчэ адзін губернатар быў на Магілёўшчыне, мне здаецца, з візітам. Ну, то як бы абсалютная бздура, але калі чалавек, чытач сярэднестатыстычны тэлеграм-канал, я нічого не будзе правяраць. Ён просто прачытае, ну і ўсё, значыцца, я гэта ведаю. Пара слова пра падкастаў. Падкасты класная рэч, вельмі простая у выкананні. Зараз амаль у кожным тэлефоне ёсць дыктафон. Можна, як кажуць, гэта пайсці у бабуліну кватэру, там дзе на сценах дываны, шмат драўлянай мэблі. Вось тут, бачыце, тут дрэнна записываць падкаст, таму што гук гуляе, пустая комната і, ну, рэха ёсць, да? Там все будуць гэтыя штукі, якія рэха паглынаюць. Вось, урубіць тэлефон і, калі ласка, записывай падкаст пра ўсё, што заўгодна, пра тое, у чым ты разбіраешся. Вельмі шмат людзі слухаюць падкасты ў Польшчы, вельмі шмат людзі слухаюць падкасты ў Злучаных Штатах Амерыкі, вельмі не шмат людзі слухаюць падкасты ў Беларусі. Тут ёсць спакуса дадаць пакуль людзі слухаюць вельмі не шмат падкастаў ў Беларусі, але апошні год сітуацыя, на жаль, не змяняецца. Чамусьці, не ведаю. Нема пакуль што у культуры спажывання контента нашым чалавекам вось гэтага
моманту доўгага праслухоўвання. Ці то у нас не шмат людзей займаюцца там бегам, не ведаю, нейкай руціннай працай, ходзіць у трэнажорную залу, каб слухаць падкасты фонам, займаючыся нечым. Да? Ну, ці то чамусьці па іншых прычынах гэта не папулярна, але чамусьці гэта не папулярна. Пакуль. А можа і ўвогуле не папулярна і не будзе папулярна. Ніхто не ведае. З медыадаследаваннямі ў Беларусі ўсё вельмі дрэнна, таму гэта ўсё, што пакуль што можна сказаць пра падкасты. Хаця ў 2019 годзе ізноў жа іх стала даволі шмат. Шмат хто вырашыў, што ён будзе рабіць падкаст, але шмат хто, ў прынцыпе, ўжо і кінуў. Ну, у гэтай карцінкі это студыя Еўрарадыё. Адсюль мы вяшчаем на ўвесь свет все, што хацім, кажам. Вельмі класная была тэндэнцыя. Радыё Свабода гады 2 таму абвясціла, што завабліванне чытачоў да таго, каб яны прыйшлі на сайт Радыё Свабоды, гэта больш не іх прыярытэт. Яны сказалі, што нам дастаткова, каб людзі былі з намі ў сацыяльных медыях. Мы будзем весь контент трансфармаваць для сацыяльных медыяў, каб людзі яго спажывалі там. І гэта добра. Гэта такія ж самыя людзі, гэта такі ж самы контент, але ў больш зручным выглядзе для людзей. І можна іх, ну, карацей, на сайт не цягнуць. Сайт гэта як бы перажытак доўніны. Што добра ў гэтым падыходзе? Гэта сапраўды тое, што контент робіцца на крок бліжэй да людзей. У чалавека есть Facebook, ён гартае сваю стужку, каб перайсці на сайт, яму трэба зрабіць клік. Пабачыць што-небудзь са сваёй стужкі, не трэба рабіць клік. Да? Што дрэнна в гэтым падыходзе? Тоже Facebook рэгулярна змяняе правілы гульні. 2 гады таму ці 3 гады таму ён казаў: медыі, мы вельмі рады таму, што вы везеце групу ў Фейсбуку. Людзі прыходзяць у іх, там пачынаюць абмяркоўваць, ім цікава. Таму мы будзем вам ваш контент, ваши посты паказваць вялікай колькасці людзей. Прыходзьце да нас, мы з радасцю вас прымаем. Цяпер Facebook кажа: медыі маніпулююць людзьмі. Праз тое, што стала вельмі шмат групаў медыяў, людзі пачалі радзей бачыць посты іншых людзей. У стужках людзей вельмі шмат медыа-контента, вельмі не шмат постаў ад іх знаёмых. Прабачце, хлопцы і дзяўчаты, але ваши посты мы цяпер не будзем паказваць так класна, как мы іх паказвалі раней, а будзем паказваць людзям посты іншых людзей. Тое самае YouTube, які не дазваляе рэкламаваць беларускамоўны контент. Просто шок. Да? У нас такія ж відэа нават больш якасныя, чым рускамоўныя. Але YouTube не дае нам заплаціць YouTube за тое, каб мы маглі прасунуць гэтыя медыі іншым людзям, павялічыць число гледачоў. Кажа YouTube: мы не разумеем беларускай мовы, здымайце, калі ласка, па-руску, все у вас будзе. Што наша ў гэтай сітуацыі? Это сайт. Сайтам кіруем только мы. Да? Мы вырашаем, што на ім будзе, на якім месцы і гэтак далей. Канешне, ёсць і тут подводныя камені ў выглядзе Міністэрства інфармацыі, которое можа ў любы момант прыйсці, сказаць: у вас 3 дні на то, каб выдаліць гэты контент, иначе мы просто тупо ваш сайт заблокуем і гэтак далей. Але прынамсі тут правілы гульні больш-менш вядомыя. YouTube, Facebook — гэта прыватныя карпорацыі. Мы спрабуем праз, ну, Еўрарадыё — гэта замежныя медыа, мы шмат маем стасункаў у розных установах. Мы спрабуем лабіраваць пытанне беларускага контента на YouTube, напрыклад. Да? Але нам кажуць: ну, блин, это прыватная карпорацыя. Як яны хочуць весці свой бізнес, так яны і ведуць свой бізнес. Мы не можам на іх уплываць, ну, ці там можам, але гэта вельмі цяжка. Модныя словы нашага часу: інфармацыйная гігіена, калі мы мусім вельмі добра выбіраць тое, што мы спажываем. Тут же слова адбор. Да? У чым роля медыяў, калі ва ўсіх аднолькавы контент? Да? Медыа могуць выбіраць для сябе нейкі больш якасны, больш мэтанакіраваны контент. Контент накіраваны на пэўную аўдыторыю. Гэтая аўдыторыя гэта мусіць спадабацца.
тырыць навіны, гэта слова са справы Белты. Да, летась скончыўся суд па гэтай справе, Марыну Золатову прызналі вінаватай. Тырыць навіны ўсе, мы бачылі это добра на прыкладзе Хартыі. Але толькі Белта вырашае судзіцца з людзьмі. Калі шчыра, вельмі складана уявіць суд паміж Еўрарадаю і Хартыяй. Мы прыкладзем усё, каб гэтага суда не было, таму што зразумела, што калі такі суд будзе, Андрэй Мукавошчык, тут як тут, напіша калонку пра тое, як пасварыліся два незалежных дэмакратычных медыя, аказваецца, адны больш дэмакратычныя і незалежныя, іншыя менш, ну і все, карацей, пачнецца. Фейк-ньюс — гэта наша рэчаіснасць, тое, чым нам даводзіцца жыць у свеце постпраўды. Нават журналіст можа падмануць іншага журналіста. Факт-чекінг — гэта тое, на чым трымаецца сёння журналістыка, але нават факт-чекінг часам не дапамагае, калі цябе свядома падманваюць. Еўрарадыё быў суд у 2019 годзе таксама, проста таму, што адзін чалавек вырашыў пра другое наварыць лухты. Мы апублікавалі яго меркаванне, а пад яго меркаваннем апублікавалі меркаванне гэтага чалавека, дзе ён кажа: это ўсё лухта. Я не это, я то. Але гэты чалавек усё роўна вырашыў падаць нас у суд, каб мы напісалі, што гэты чалавек нагаварыў лухты. Гэты чалавек прыйшоў у суд і сказаў: ну да, я нагаварыў лухты. Мы напісалі: гэты чалавек нагаварыў лухты. Все вот так вот. Аб-тэставанне — гэта класная фішка. Гэта тое, што мы бачым час ад часу, калі ў Тутбае у твітары загаловак на артыкуле адзін, а на сайце ўжо іншы. Да? Ёсць тэхнічныя магчымасці, ну гэта прямо вот, тое, што апошні год пачалі беларускія медыа укараняць, тэхнічныя магчымасці даць артыкулу 2 загалоўка, паказваць адным з адным загалоўкам і іншым з іншым, вырашыць, які загаловак больш клікабельны, больш папулярны, і захаваць яго ўжо нарэшце. Але гэта тэхнічна складана. Ну і Telegram — класная штука. Все, апошні слайд. Дзякую, што прыйшлі. У нас было мала, але вы малайцы. На гэтым, у прынцыпе, 21:21. Калі ёсць пытанні, можна хуценька падказваць на пытанні, але калі няма, то, в прынцыпе. Адразу пытання в этой системе нет сайтов белорусских. То есть, вот, ну, наша Нива, то есть она заняла свою нишу. Например, там Радио Свобода, Белсат — это такие элитарные медиа уплыву, да? То есть такая аристократия, якая, ну, вот, працуе з картинной свету и может не зважать там на всякие бабуйские погоды, да? А Еўрараду, як себе бачить, то есть, ці вот у вас там вынікі мозговые штурмы, ці вы абмяркоўвалі там куды, і ці гэта важна? Ну, я прынцыпова з вами не згодны у тым, што Радыё Свабода і Белсат маюць аднолькавыя стратэгіі. Я ж не ведаю. Радыё Свабода якраз такі больш-менш элітарныя медыа, тут я згодная, яны рэальна пішуць пра тое, пра што хочуць. Ну, збольшага, хаця ў іх ёсць крыху шырпатрэба. Белсат у гэтым плане вельмі падобны да нас. Ён таксама збірае ўсё больш-менш, ну, скажем, тое, што падаецца важным. Апошні год вось была цікавая рэч. Мы заўважылі, што шмат трафіку вельмі даецца для сайтаў. Яндекс просто дае трафік сайтам, которые пишут про расійскі контент. Быў такі драйвер контента Анастасія Заворотнюк. Да? У яе у верасні знайшлі ракавую пухліну, і один раз дзеля цікавасці вырашылі пагугліць, на нашай ніве знайшлі за верасень 8 навінаў пра Анастасію Заворотнюк, кшталту: родныя прыйшлі ў лякарню да Анастасіі Заворотнюк. Ну, сур'ёзна. Блин, мы беларуская медыа ці не беларуская медыа. При этом наша нива, яна як апраўдваецца. Мы хочам, каб беларусы чыталі гэты контент на беларускім медыі, ну, у нас. Яны ўсё роўна пойдуць яго чытаць. Да? Так лепш у нас, чым на ленце.ру. Але з іншага боку, яны кажуць: мы хочам, каб беларусы чыталі пра беларусаў. Мы хочам выйсці з-пад уплыва расійскай медыапрасторы. Да? Ну,
тут ёсць пэўны парадокс. Хочацца, конечно, шмат трафіка, але не такім шляхам. І мы вырашылі, што мы не будзем пісаць пра Анастасію Заворотнюк, мы не будзем пісаць пра вось гэтых расійскіх зорак, калі не будзе рэальнай прывязкі да нейкага беларускага кантэкста. Калі Тимати прыехаў раздаваць свае дранікі, ці што там, бургеры, да, у нас было две навіны. Першая пра тое, што тут сабралася там сколько, 1000 человек на халяўныя бургеры, таму што это было паказальна, это сацыяльная з'ява. Социальная з'ява. Это фотки матолькі, конечно, да. А другая навіна была пра тое, што туды прыйшоў Макей. То бок, да, это былі дзве навіны пра Тимати. Але у звязку з беларусам. Просто пра тое, што Тимати. А ў той жа час былі вельмі шмат Google даваў, вось ведаеце, калі вы ўключаеце Chrome, да, у вас вот тут вот, калі ён яшчэ не загрузіўся, ёсць рэкамендацыі. Вось калі сайт трапляе ў гэтай рэкамендацыі, у яго вельмі шмат трафіку ад Гугла. І вось быў час, калі тут заўжды была навіна пра Тимати і яго дзіўную дзяўчыну, которая з ім рабіла нейкія рэчы. І пра тое, як Тимати падрала сабачка. У тым ліку з загалоўкамі накшталт «Сучка подрала Тимати». Ах, посмотрите, что там будет. Вось. А Еврорадио не робіць так. І мы на себе бачыць, вот ёсць нейкі вобраз інтэгральны там, ці вот вобраз самого медыа, які важны для вас, і каб вы хацелі, каб вас так успрымалі. Мы, вядома, хацелі б стаць медыям, на якое зараз заходзяць людзі са старта. Да? А дзеля гэтага мы імкнемся быць медыям, якое таксама закрывае ўсю карціну дня. Вот усё, што адбываецца, ўсё важнае, каб у нас было. Вось. Але, на жаль, пакуль не атрымліваецца. И мы не будем, еще вот тут нашмат прасцей говорить про что мы не будем писать. Мы не будем писать про то, как подрались два бомжа и один другого зарубил топором. Да? Так само классная кликбейтная новина. Про катафалк Бобруйску найхутчэй мы писали так само, тому что это некий курьез таки, да? Але хотя бы не чернуха. То бок, мы хотели, каб мы былі медыям без чарнухі, без расійскага контенту, які хаця прыносіць трафік, але гэта трафік, які нам не патрэбны. І медыа, з якога людзі таксама пачыналі б свой дзень, ці прынамсі ўключалі б яго ў лік абавязковых, на які трэба зайсці і паглядзець, што там новага. Але гэта ніша хорошо так занята, і таму менш за 10% наших наведнікаў прыходзіць з галоўнай старонкі. Вось так вось адкрываюцца Еврорадио FM. І вельмі шмат трафіку мы атрымліваем з пашукавікоў, то бок па нейкіх актуальных запытах. Гэта таксама неблагі трафік, але гэта такі трафік. Зайшоў, пачытаў навіну і мы продаем, у нас есть баннеры там, да, и бадай что все. То бок в гэтым плане мы ізноў жа, на жаль, некамерцыйныя медыа, якое амаль цалкам фінансуецца за кошт донарскай дапамогі. Мы вельмі хацелі б займацца нацыўнай рэкламай, але ўжо год прыкладна я шукаю чалавека, які прадаваў бы гэтую рэкламу. У беларускай журналістыцы вельмі вялікая праблема. Все толковыя сейлзы сышлі ў сферу IT, таму што одна справа — это працаваць за тыя грошы, якія ёсць у беларускай журналістыцы, з сумасшедшымі абсалютна журналістамі. Журналісты, як мы памятаем з першых, вас не было, але журналісты прыходзяць у прафесію, каб ратаваць свет. Да? Тут приходит сейлс-менеджер и говорит: слушай, сходи, коли ласка, в барбершоп, там мы домовились с суперзоркой белорусской эстрады, с Солодухой, его там побреют, а ты сходишь, пофоткаешь и возьмешь его интервью. Как вам, типа, Александр? И это будет нативная реклама барбершопа. И барбершоп нам дает гроши. Журналист глядит, скажет, что у меня тут Путин, нафта,
там, я не ведаю, апокаліпсіс завтра, коронавірус, вось, а ты да мяне лезеш з гэтым самым. Раз, два, три, і чалавек адчувае сябе вельмі неёмка і вельмі непатрэбным. Канешне, ну, і пры гэтым у IT там плаціць у 3 разы больш. Вось. Калі ёсць толковы сейлс-менеджер сярод вас, мы готовы завтра взять на працу. Ну, Еўрарадыё мае даволі хороший трафік зараз. І, як я думаю, можна было б прадаваць натыўную рэкламу і выбудоўваць гэта супрацоўніцтва з брэндамі і гэтак далей. Просто ніхто этим не займаецца. Час ад часу, калі да нас самі прыходзяць людзі, кажуць, давайте замуцім што-нибудь. Мы з імі што-нибудь муцім. Вось такія сумныя стасункі Еўрарадыё і камерцыі. Калі у вас асноўныя навіны, як, напрыклад, вы працуеце там з інтэлектуальнымі навінамі, з тым, што не будзе не нафта, а калі штосьці адбываецца, ну, калі нешта ў культурным свеце адбываецца, увесь час адбываецца, да. яно ніколі не патрапляе ні ў якія меры. Ну, патрапляе, чаму? Натуральна, першымі патрапляюць скандалы. Напрыклад, сітуацыя з панцэнтрам, там, да, ну і іншыя скандалы, якія здараюцца. Часам мы анансуем падзеі, часам мы пішам пра нейкія акцыі. Але тут скажу шчыра, 5 гадоў таму на Еўрарадыё была музычная рэдакцыя асобная. Реально людзі вылучаныя для того, каб хадзіць на канцэрты, інтэрв'юваць музыкаў, сачыць там за тым, што адбываецца. Нават мы праводзілі офлайн-івент, музычную прэмію, даём рады. Зараз ўсё, што засталося ад гэтага, гэта адна праграма, у якой просто прыходзяць музыкі і граюць у студыю нейкі свой новы трэк. Называецца «Такого вы не чулі». Всё астатняе гэта абсалютная выпадковасць. То бок няма ніякай збалансаванай палітыкі ў галіне культуры. Дасылае лятучы універсітэт, у нас з'явіўся новы курс з верагоднасцю 50%. Мы апублікуем, ці там вось была кніжка пра Міхала Мампадыстава. Там калі трапіцца гэты прэс-рэліз на вочы рэдактару навінаў, і ён зараз больш-менш разгружаны, ён яго возьме і апублікуе. Да? Вось, калі не, залежыць ад настойлівасці таго, хто, в прынцыпе, з'яўляецца суб'ектам гэтай навіны. Ну, вось пра мастака Алексея Кузьміча мы шмат апошнім часам рабілі, таму што таксама чалавек, ну, ведаеце, да, што мастака, который раскрутил Министерство культуры там на одном месте, пасля яшчэ прыкалоў значок БРСМ себе до грудзі і карацей. Ну, тут... Да, вельмі шмат залежыць. Про клуб Алексеевич мы напишем про наступное пасяджэнне, да, і кого там мы убачым. Ну, про такую падзею, як кніжная выстава там мы напишем. Мы там 2 разы, ну, дакладней шмат разоў пісалі вось пра Янушкевіча, які выдаў там Ведзьмака і Гаррі Поттера. Ну, то бок шмат залежыць ад здольнасці чалавека культурнага і інтэлектуальнага зрабіць падзею з таго, чым ён займаецца. То бок вам трэба дасылаць гатовы тэкст? Ну, мы ніколі не будзем публікаваць гатовы тэкст. Але зараз, у прынцыпе, ёсць форма, больш-менш форма такая устаялася прэс-рэліза. Там ёсць і рэплікі ўжо гатовыя людзей нейкія, і нейкае тлумачэнне, і нават загаловак ужо такі, збольша пад якім гэты артыкул мог бы выйсці ў медыях. Мы не будзем друкаваць прэс-рэліз, але мы, ну, перакалбасім яго нейкім чынам. Магчыма, патэлефануем там, ну, нейкаму суб'екту падзеі. Галоўнае, каб ўсё ж такі была нейкая падзея інтэлектуальнага, культурнага кшталту, якая там зачэпіцца. У нас столькі ўсяго адбываецца. Шмат чаго адбываецца. Столькі ўсяго адбываецца, ніколі не патрапляе ніякія медыа, патрапляюць нейкія сапраўды смажаныя рэчы, якія... Ну, тут яшчэ трэба разумець, што Еўрарадыё гэта 5 журналістаў фактычна, якія, ну, таксама фізічна не могуць ахапіць усяго, і гэта кожны дзень мы робім выніковую інфармацыйную праграму.
То бок гадзінны падкаст пра тое, што адбылося сёння. Гэта значыць, што неяк трэба працаваць хутка, сёння на сёння, умоўна кажучы, з колаў, да? І гэта нас, на жаль, вельмі звужае ў нашых магчымасцях. Нашмат прасцей раскруціць, зрабіць нейкі рэпартаж, ці раскруціць нейкую навіну, нейкую падзею, чым разбірацца ў хітрасплеценнях культурнай штукі нейкай, дзе і можа нейкай сенсацыйнасці і падзейнасці няма. Затое у нас ёсць кожны дзень 34 жывых эфіры, і мы абсалютна лёгка запрашаем людзей мастацтва, інтэлектуальных людзей на тое, каб паразмаўляць пра тое, што яны робяць. Вось гэта таксама адзін з магчымых варыянтаў развіцця падзеяў. Калі вы дасылаеце прэс-рэліз, мы можам проста запрасіць чалавека ў наш эфір, каб ён распавёў, чым ён займаецца, чым там фішка. Гэта я проста чаму, прабачце, спадару Ігор, гэта для нас нашмат прасцей. Гэта адрывае журналіста на, там, умоўна кажучы, 2 гадзіны. Гадзіна падрыхтавацца і 35 хвілін доўжыцца эфір, там стандартны, і умоўна кажучы, рэшта часу на тое, каб заліць гукавыя файлы, куды трэба, крыху можа зрабіць якую-небудзь навінку з таго, што ён пачуў падчас эфіру, да, нешта гэты чалавек распавёў цікавае. Вось, і далей журналіст можа займацца сваёй тэмай, якую дыктуе павестка дня. То бок паклікаць чалавека ў эфір, это у нас відэатрансляцыі, таксама больш-менш цікава, для нас прасцей. Шмат да нас хто ходзіць, хто кніжкі выпускае, і гэтак далей. Вось тут магчыма шлях, які і нам зручны, і вам можа быць цікавы для таго, каб з намі взаемадзейнічаць. Вот якраз про гэтыя эфіры ваши, відео, размовы, эти презентации. То есть я раптам зразумеў, что вот в моей свядомости Еврорадио ассоциируется, калі казаць про уникальные образы, уникальный контент. Это вот якраз гэтыя живые эфиры, да? Но в той же час, калі зноў ж таки, як зрабіць, каб сайт был першым, да? Калі заходишь на сайт Еврорадио, то вот самое, для меня там, для шмат кого з моих сяброў важное, да, это иметь, скажем, некие там раскладочки, вывести на гэтыя эфиры, классификованные, как можно было штосьці перагледзець, там штосьці вернуться. Вот этого на сайте да. Навіны там навінамі. З тым, каб скласці ўсе відэо ў адным месцы, у нас праблема. Могу сказаць шчыра. Да. И вот, например, у коллеги у нас же, весь час был курс журналистики, но коллеги мы начали перезагружаться апошнія гады, мы раптам зразумелі, что в Минску и Жук, и Жаба, то есть все робят всякие такие, курсы журналистики, там какие-нибудь пресс-клуб, там то есть никого уже не здійсниш, да? И вот знову ж таки треба шукать некую уникальную задачу, якая была бы вельмі важная для супольнасці, і якая бы вырашалася. Может быть, я одразу почав фантазировать про Еврорадио, протягивать свою такую, скажем, что для меня не хапает некого, не то что авангардного, а такого рефлексивного, не элитарного, потому что свобода, конечно, элитарная. Но она элитарная, и она классная, там, они робят кучу классных речей, да? Но они продавливают свою картину света, это отчувается, да? Без рефлексии, без задачи, что все собрались, а давайте подумаем, что с нами отбывается. Вот так, как вы все это показывали, что там-то, то-то, телеграмма, ведь зараз всех рыхтаваць журналістаў запрашаць, да, это іх выкідваць зноў у гэты хаос абсолютно незразумелы для деток там 18-23 там, да, то есть что рабіць, куды бегчы.
какие есть телеграммы, какие там вот это там, шматстаночники там, ну, вот, а в белорусской ситуации. Так что я за то, как протягнуть, может быть, эту размову, яка вже по часі ясна, скончилася в неких інших форматах, ну вот как, ну, зробить такий там брейншторм периодично, как сустракаться и обмерковывать, ну вот интеллектуальный клуб, а вот, ну, вот клуб такой рефлексивный, рефлексуючи над медіапростором. Ну, можна, безумовно. Рефлексаваць ёсць над чым. Я шчыра скажу, што, канешне, у Еўрарадыё ёсць праблемы з вызначэннем таго, што гэта, для каго гэта, як гэта мусіць выглядаць. Часткова таму, што вельмі шмат нішаў ужо занятыя. Часткова таму, што ў нас ёсць вось нейкія абавязковыя рэчы накшталт выніковай інфармацыйнай праграмы, якую трэба рабіць. Ну вот Еўрарадыё гэта, напрыклад, гэта праграма. І мы не губляем, а мы трацім вельмі шмат часу на тое, каб яе зрабіць. На ўсё астатняе, на тое, каб набыць свой твар нейкі, ўжо застаецца не так шмат часу. Далей, каб рабіць рэфлексію ў медыях, журналіст мусіць хаця б некім быць. Да? Хто такія вот, журналісты, которые збольшага працуюць у беларускіх медыях? Гэта выканаўцы. Будзем казаць шчыра. Анастасія Мароз. Да? Ёй сказалі, пішы 5 рэчаў, якія. І яна піша 5 рэчаў, якія. Будзе пісаць 20 гадоў. Каб у медыях з'явілася рэфлексія, журналіст мусіць мець светапогляд свой, пазіцыю сваю, мусіць арыентавацца ў падзеях. Да? Банальна, але багаты ўнутраны свет, эрудыцыя. І я шмат бачу па журналістах, калі вот даеш чалавеку тэму, ён здае табе нататку на 3 абзацы, да? А я кажу, а чаму ты вот туда не сходила, а чаму ты вот этого вот не запытаўся, да? Ну, а вот тут можно такую деталь, а можно такую деталь дадаць. Ну, чалавек просто не думае тым, што можна зрабіць. Таму што кожны чалавек, ну, больш-менш абмежаваны тым, што ён ведае, тым, што ён сябе уяўляе. І вось праблема галоўная падрыхтоўкі журналіста. Што ты не скажы журналісту, журналіст говорит, да мне это ніколі не спатрэбіцца. Ну, навошта мне гэта ведаць? Ну, сур'ёзна, а гэта трэба ведаць, каб у пэўны момант мець магчымасць уявіць, што гэта ўвогуле магчыма. Што у гэты бок увогуле можна павярнуць тэму, над якой ты працуеш. Проста няма лішняй інфармацыі ў галаве у журналіста. І ніхто не ведае, калі яму тое ці іншае спатрэбіцца. Але, канешне, журналісты нашы грэбуюць гэтым кругаглядам, светапоглядам, хаця з іншага боку здавалася б, іх адукацыя пабудаваная менавіта так, каб найбольш шырока, так, каб быць спецыялістам ні ў чым, але мець уяўленне пра ўсё. Вось. Але ну, вот, неяк усё ж таки это не працуе, на жаль. Не з'яўляецца у журналіста нейкая шырыня поглядаў і магчымасць рэфлексаваць просто таму, што ён атрымаў журналісцкую адукацыю і нахапаўся нейкім чынам па верхах ну, усяго, што можна. Так што знайсці хорошага журналіста, знайсці хорошага выканаўцу можна, а хорошага журналіста складана.